Рызык ні, я не ведаю. Дакладна. Вельмі перакладна. Чаго марнаваць час? Даваць есці. Добра гуляеце. Ён рэжа людзей. Каб мы адрэзалі роўна, нож павінен быць якім? Наставник з родственных. Правильный отказ. Гэта абрус. Когда Правильно говорить по-белоруску лопух, а не лопух. Малы, а не малы. Комбайнер, а не комбайнер. Только так и не инакш. У эфиры интеллектуально-забавляльная программа «Своими словами». Я Алена Троценко, и мы начинаем. Сегодня проверять свои веды по мове и литературы, а так само выпробовывать свою рашучесть и вытрымку будут Дарья и Дарья, Алена и Кацярына. Дзяўчаты, гэтыя аплодисменты вам. Вітаем вас. Калі ласка, вам слово. Добрый дзень. Мяне зовут Дар'я. Усе мы працуем у ЦУМе Мінск. Мы прадстаўнікі адзінай секцыі «Шыццё і рукадзелле». Что вы любите по жыцці, шаноўная Дар'я? Я домашні чалавек, але не гледзячы на гэта, я люблю спяваць, танцаваць і прымаць удзел у розных конкурсах. І ў тэлевіктарыне сваімі словамі ў тым ліку. Дзякуй, Дашачка, вам слова. Люблю спорт, актыўны вобраз жыцця. Падарожнічаю па Беларусі. Дзяўчаты, вы цудоўныя, вам апладысменты. Калі ласка, Кацярына. я вельмі энергічная асоба. Я люблю спадарожнічаць, пішу вершы, гуляю ў дартс і спяваю. І гэта моя галоўная страсць. Цудоўна. І Аленачка, калі ласка. Я вельмі захапляюся рукадзеллем. Менавіта я люблю шыць, вышываць, вязаць, а таксама смачна гатую. Аленачка, а хто можа пакаштаваць тое, што вы гатуеце? Моя сям'я і ўсе госці, які прыходзяць да нас. Цудоўны адказ. Дзякуй, Алена. Шановныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні будзе сачыць мовавед, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Шчырае прывітанне сённяшнім удзельнікам нашай гульні віктарыны сваімі словамі. Сардэчна вітаю і вас, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам зычу трапных адказаў, трохі ўдачы за добрым часам. І памятайце, у кожнай маёй кішэньцы ёсць балаў па жменьцы. Той, хто здольны эксперта здзівіць, тыя балы сабе зможа ўхапіць у канцы нашай праграмы. Так што старайцеся. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, дзве лепей. У дваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адзінай высновы. Не бойцеся, калі ласка, даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. А няправільны адказ будзе пазначаны вось гэтак. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго умовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды падбіраюць да пэўнага слова сваё, каб атрымалася словазлучэнне ці аснова сказа. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Першае слово – раён. Першай была каманда Алена і Кацярына. Калі ласка. Цэнтральны раён. Дзяўчаты, другое слово – увага. Дзверы. Ох, малайчынкі Дашы, і адна, і другая. Калі ласка, якімі могуць быць дзверы? Жалезныя дзверы. Медведзяня. Маленькая медведзяня. Зразумела, так, хоць яно і вялікае, але яно маленькае, правда? Так, медведзяня можа быць і калматым, і спрытным, і вясёлым, і маленькім. І яшчэ адно слово, адзін назоўнік яблынька. Калі ласка, Дашачка. Маладзенькая яблонька. Гэта правільны адказ, цудоўна. Нізенькая, маладзенькая, раскідзістая, абавязкова ўраджайная. Дзяўчаты, а цяпер вам прыметнік. Вы да яго падбірайце назоўнік. Цяжкая. Першымі былі Алена і Кацярына, калі ласка. Цяжкая хвіліна. Наступны прыметнік сярэдневяковы. Сярэдневековы строй. Гэта
гэта правільны адказ. Сярэдневяковы герой, рыцар, строй. Зразумела. Наступны прыметнік раўнадушны. Кацярына, Алена, калі ласка. Раўнадушны чалавек. Такое здараецца. Чалавек, погляд, мужчына таксама можа быць раўнадушным, але вельмі прыемна, калі ён уважлівы, правда? І яшчэ адзін прыметнік дажджлівае. Першымі былі дзве Дашачкі, калі ласка. Дождливое утро. Дашечка, вы выбралі слова з рускай мовы. Утра. Па-беларуску гэта раніца, і яна жаночага роду. А ў нас прыметнік ніякага роду. Калі б вы сказалі дажджлівае лета ці дажджлівае надвор'е, то адказ быў бы правільным. Нічога страшнага. Увага, слова упершыню. Калі ласка, Алена, Кацярына. Пайшоў упершыню. Наступнае слово спераду. І зноў Алена і Кацярына. Яны яшчэ не ведаюць, што яны адкажуць, але ўжо націснулі, калі ласка. Зайсці спераду. Гэта правільны адказ. Можна размясціць, павесіць, прышыць. Гэта дзеясловы блізкія да ўжывання для супрацоўніц секцыі шыцця і рукадзелля. Дзякуй. Яшчэ адно прыслоўе паблізу. Даша і Даша, малайчынкі, дамаўляйцеся хуценька. Размяшчаецца паблізу. Цудоўна! Гэта правільны адказ. А дзе ж наша падтрымка? Можна знаходзіцца, можна стаяць, можна ўрэшце праязджаць паблізу. І апошняе слова гэтага конкурсу – бясконца. Кацярына і Алена, калі ласка. Бясконца дліцца. Дзяўчаты, бясконца доўжыцца, бясконца любіць, бясконца гаварыць. Так бывае, нічога страшнага. Апладысменты вам, вы цудоўна гулялі. Выдатна, каманды хутка справіліся з першым заданнем. І на гэты момант лік у гульні 40 на 60. А мы рухаемся далей. Першы этап пройдзены паспяхова. Ну а цяпер мы паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя пары. Але спачатку мы пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Ну што, дзяўчаты, умовы конкурсу зразумелыя, і я пытаюся, хто першым пойдзе выпрабоўваць свае веды ад вас, Даша і Даша? Першай пайду я. Цудоўна. Ну, а ад вас, Алена, Кацярына, выбірайце, хто будзе сапернічаць з Няхай Алена Дашай. паспрабуе. Цудоўна. Калі ласка, праходзьце. Першае слово для вас. Збітень. Што гэта? Котлета, напітак, каша. Так, першая націснула, калі я не памыляюся, Дашачка. Так. Так? Так. Збітень – гэта котлета, напітак, каша або запяканка. Збітень – гэта напітак. І гэта правільны адказ. Віншуем вас, Дар'я. Зразумела, вам адразу было зразумела, што збітень – гэта нешта такое, што абавязкова ставяць на стол. Вось толькі пытанне, у талерцы ці ў збаночку. І мы цяпер ведаем, што збітень ставяць на стол у збаночку, бо збітень – гэта гарачы напітак з вады, мёду і прыпраў. Наступнае слова, увага, панёва. Што гэта? Адзенне, аўтамабіль, дошка або дыванок. Аленачка націснула. Алена, ваш адказ, калі ласка. Я лічу, панёва, гэта дыван. Дыванок. Шкада. Невялікая памылка. Панёва – гэта не дыванок. Панёва – гэта адзенне, прадмет жаночага адзення, які мацавалі на поясе.
Наступнае слово увага, Аленачка і Дар'я. Вабіць, раз'язджаць, выкалочваць, шкодзіць або прыцягваць. Аленачка зноў, калі ласка. Вабіць, гэта значыць прыцягваць. Малайчына, гэта правільны адказ. Вось зараз Алена зачароўвала сваім выглядам, прыцягвала увагу гледачоў і рабіла правільна. І апошняе слово для вас. Паркаль. Што гэта? Кветка, тканіна, воск або агароджа. Даша была першай, калі ласка. Я лічу, што паркаль – гэта тканіна. Гэта правільны адказ. Дзяўчына, якая працуе ў секцыі шыцця і рукадзелля, вядома, гэта ведае. Малайчына. Дзяўчаткі, мы вам удзячны, праходзьце, калі ласка. А Кацярына і Дар'я, да званочка. Дзяўчаты, першае слово для вас, толькі руку падрыхтуйце, калі ласка. Поплаў. Гэта човен, частка вуды, плыт або луг ля ракі. Першай была Кацярына. Калі ласка. Поплаў – гэта луг ля ракі. Гэта правільны адказ, вы маеце рацыю. Дарэчы, на поплаве заўсёды расце добрая трава і пасуцца каровы. Наступнае слово кілім. Што гэта? Прывітанне, дыван, шапка або шалаш. Дашачка была першая, калі ласка, Даша. Кілім гэта дыван. Вельмі добра, малайчына, Даша. Шарсцяны бязворсавы дыван ручной работы. Дзеяслоў, дзяўчаты, для тлумачэння частаваць. Што гэта? Даваць есці, спазняцца, майстраваць або... Кацярына не даслухала, або дзяліць на часткі. Калі ласка, Каця. Чаго марнаваць час? Частаваць – гэта даваць есці. Малайчына. Карміць або паіць, выказваючы увагу, гасціннасць. Дзякуй. Дзяўчаты, апошняе слово для вас. Гэта слово ўжываецца толькі ў множным ліку. Чалеснікі. Што гэта? Праём у печ, ягады, калёсы або бусіны на нітцы. Калі ласка, Даша. Чалеснікі гэта бусіны на нітцы. Памылка. Дзяўчаты, чалеснікі – гэта своеасаблівыя вароты ў печ, праём у печ. Напрыклад, чыгун ледзь пралез у чалеснікі. Цяпер вы гэта ведаеце. Але гульня была цудоўная. Дзяўчаты, дзякуй вам вялікі. Праходзьце, калі ласка. Ну а цяпер мы паслухаем нашага эксперта. Яму слова. Шаноўныя гульцы, віншую вас удалым пачаткам гульні. Добра гуляеце, шмат балаў набіраеце. Да прапанаваных слоў правільна падбіралі свае. Тут і сярэдневяковы строй, і маладзенькая яблонька. А вось словы «утра» і «дліцца» – гэта ўжо не нашы, гэта ўжо не сваімі словамі. А вось хітрыя словы імкнуліся вас перахітрыць, і гэта ім часам удавалася. Але цяпер вы ведаеце і пра чалеснікі. Гэта ўваход у печы, магчыма, хто нават паедзе ў вёску, там будзе мець сваю печ і свае чалеснікі. І панёву, дзяўчаткі, можа, хто сабе прыдбае, як элемент вопраткі. Так што зычу вам поспеху ў наступных турах. На рахунку каманды Даша і Даша 70 балаў, а каманда Алена і Кацярына ў лідарах 90 балаў. І мы пераходзім да наступнага этапу. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага на экран. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 10 балаў за адзін фразеалагізм. Дарэчы, адно і тое ж тлумачэнне можна выкарыстоўваць двойчы, але ў такім выпадку балаў за правільны адказ будзе толькі 5.
Дзяўчаты, мы дадзім права выбару той камандзе, у якой на гэты момант меней балаў. Даша і Даша, крыху меней у вас. Калі ласка, выбірайце, які першы ці другі? Які вы? Першы. Першы выбіраем. Ну што ж, вось вам усе тлумачэнні. Увесь, абы што, лухта, сам-насам, шмат-многа. Ну а цяпер першы ваш фразеалагізм. Супаставляем. Грушы на вярбе. Груши. Не могут быть груши на вербе. Дзяўчаты, вы разважалі, прыйшлі да высновы, якой грушы на вярбе. Што гэта значыць? Абы что лухта. Абы што лухта. Прынялі ваш адказ, дзякуй. Наступны фразеалагізм ваш? Непачаты край. Непачаткі край, шмат многа. Да, шмат много. Непачаты край, шмат много. Дзяўчаты, гэта ваш адказ, Даша? Непачаты край гэта шмат многа. Так, упэўнена, адказала Даша. Добра, і гэты адказ прынялі, дзякуй. Наступны ваш фразеалагізм. З галавы да пят. Увесь с головы до пят. Дзяўчаты, вельмі хутка, 2 секунды, і яны ўжо ведаюць, што з галавы да пят гэта Увесь. увесь прынята. І апошні ваш фразеалагізм. З вока на вока. Сам на сам. Сам на сам. Сам-насам. Зразумела, прынялі вашы адказы. Як лічыце, дзяўчаты, усё правільна вы адказалі? Ну, не ўпэўнены, што ўсё. Не ўпэўнены. А давайте паглядзім. Давайте паглядзім. Давайте паглядзім разам. Малайцы. 4 супадзенні. Узрадаваліся дзяўчаты. У нас для вас яшчэ ёсць сюрпрыз. Калі такое здараецца, і ўсе 4 фразеалагізмы знайшлі свае тлумачэнні, вам выбіраць, якую ж скрыначку. У кожнай з іх балы ад 40 до 20. Я не ведаю, дзе колькі. Ружовый. Ружовую дзяўчаты выбіраюць. 40 балаў вам, дзяўчаты, віншуем. Шансуе вам сёння. Ну а цяпер давайте паглядзім, што ў іншых, у блакітнай і зялёнай. 30 і 20. Вы выбралі максімальную колькасць. Малайчынкі. Алена, Кацярына, ваш канверт нумар 2. Тлумачэнне рана, позна, далёка і заўсёды. Першы фразеалагізм. У свіныя галасы. Свиней кормить. Да? Да. Остаются свиные голосы. Рызыкні, я не ведаю. Так ладно. Ну, мы лічым, што ў свиных галасы гэта вставаць рано. Дзяўчаты, мы прынялі ваш адказ. Наступны фразеалагізм. Век вяком. Заўсёды. Может, век вяком? Ну, век же доўгі, еще век, яшчэ век. Калі ласка. Заўсёды. Наш адказ заўсёды. Так, прынялі гэты варыянт. Добра. Наступны фразеалагізм, калі ласка. За светам, дзяўчаты. За светом гэта далёка. Вельмі хутка вырашылі. Добра, прынялі гэты адказ. І яшчэ адзін фразеалагізм. Ні свет, ні зара. Ага, у свіныя галасы, а ні свет, ні зара гэта рана. Ні свет, ні зара гэта рана. Нічога другога здесь нельга падабраць. Так, ні свет, ні зара рана прынялі. І цяпер ведаеце сваю памылку, пэўна. Да. Так. Ну, давайте паглядзім, што у вас супала, а што не. Дзяўчаты, у вас памылачка адна. У свіныя галасы гэта як, Аленачка? Позна. Гэта позна. Вось так мяняецца сітуацыя ў тэлевіктарыне. На рахунку Дашы і Дашы 150 балаў віншуем. 115 у Алены і Кацярыны. Дзяўчаты, наперад. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент, а з паўслова – гэта старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у 4-м туры нашай віктарыны. Паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў.
Дзяўчаткі, хто хоча паспрабаваць свае сілы ў гэтым конкурсе першым? Якая пара? Можно мы поспробуем? Кацярына і Алена. Калі ласка, мы вас падтрымліваем. Хваляванне немагчымае. Катя нават трымаецца за стойку. Так хвалюецца. Але вам, Кацярына, ўсё ж таки будзе прасцей. Вы убачыце малюнак, убачыце подпіс. А вось Алене прыйдзецца не салодка. Мы вас падтрымліваем. Першы слайд на экран. Гэта птушка адлічвае колькасць гадоў. Зязюля. Гэта правільны адказ, цудоўна. Калі ласка, наступны слайд. Гэта знак прыпынку, які ставіцца тады, калі ёсць эмоцыі. Гэта клічнік. Так, гэта так і ёсць. Малайчынка. Наступны слайд. Гэта любяць болей мужчыны. Яны як зайдуць туды, залезуць, дык не выгнаць іх адтуль. Там вельмі жарка. Гэта баня. Па-беларуску на «Л» пачынаецца. Лазня. О! Дзякуй. Наступны слайд. Гэта вельмі прыстойная дэталь адзежы мужчынскай. Прыдае выгляд афіцыйны. Гэта гальштук. Не, сарочка, а зверху сарочкі. Не. Пінжак. Малайчына, мяне толькі цікавіць, якія ж элементы адзення мужчын непрыстойныя. Добра, наступны слайд. Гэта эмоцыя, якую вызывае клоун. Чыя, калі ў добрым настроі. Вясёлы. Яшчэ, когда прыметнік ад гэтага. Смешны. О! Цудоўна, цудоўна справіліся. Наступны слайд. Гэта суровы таварыш. Пападаць к яму нікому не цікава. Ён рэжа людзей. Робіць аперацыі. Хірург. Тут і смешна, і страшна, страшна, бо рэжа людзей. А смешна з таго, як Кацярына тлумачыць. Дзяўчаты, вы цудоўныя, вам апладысменты, калі ласка, праходзьце. Даша і Даша, запрашаем. Дзяўчаткі, ну вы ўжо паглядзелі, як гулялі Каця і Алена, зразумелі, што нічога складанага няма. Першы слайд для вас. Даша, увага на экран. Што атрымліваецца, калі ты зачапілася за нешта і на вопраткі? Дірка. Правильно. Наступны слайд. Что мы обуваем на ноги зимой, но один. Бот. Так. Дзяўчаты, наступны слайд. Перапалохалася. Вельмі пераквалалася. Мыш, але незвычайная. Яна можа летаць. Лятучая мыш. Толькі па-беларуску. На літару К. Кажаная мыш. Дашачка, ну вось гэта ўжо нейкая новая жывёлінка, кажаная мыш. Просто кажан. Летучая мыш па-руску, кажан па-беларуску. Нашы апладысменты для вас. Наступны слайд. Гэта кніга, па якой займаюцца ў школе. Па кожнаму прадмету свой, Вучебник. толькі па-беларуску. Подручник. Так. Наступны слайд, дзяўчаты, увага, Дашачка, пазбаўцеся хвалявання. Што мы робім ножом? Режем. Каб мы адрэзалі роўна, нож павінен быць якім? Вострый. Правильно, малайчына.
Цудоўна, дзяўчаты, смялей тлумачце, не бойцеся. І апошні слайд для вас. Гэта тканіна, якая вырабляецца ў асноўным у Кітаі, жывёльнага паходжання. Шоковая. Толькі не Шоўк. якая, а Шок. так. Дашачкі, вы цудоўна гулялі, і гэта падтрымка вам. Шановныя гульцы, вы сапраўды малайцы. Людзі як кажуць, тое, што было, тое ведаем, а што будзе, яшчэ толькі угледзім. А вы гулялі здорава, было і весела, і цікава. Пакункі з фразеолагізмамі вы разгадалі на раз. Не адгадалі толькі у нас Кацярына і Алена, што такое выраз у свіныя галасы. А гэта позна, сінонім на разбор шапак. А сваімі словамі ўсё пераканаўча растлумачылі для партнёра. Аж зайздрасць бярэ. Не адгадалі толькі што такое кажан. Ну нічого дзіўнага тут няма, таму што кажан гэта жывёліна начная. Вы, відаць, па начах не ходзіце, таму і не ведаеце. А цяпер ужо ведаць будзеце. Так што поспеху, далей пачувайцеся смялей. На рахунку каманды Дар'я і Дар'я 250 балаў. Віншуем! 235 у Алены і Кацярыны. Малайчынкі! Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 да 10 залежыць ад колькасці спроб. Дзяўчаткі, Алена і Кацярына, крыху меней у вас балаў, і для вас гучыць гэты урывак. Кажуць, мова моя аджывае, век свой ціхі, ёй знікнуць пара. Для мяне яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара. Мне падаецца, што для вас гэта вельмі знаёмыя радкі. Мы не патрабуем назваць твор. Мы просім згадаць, хто гэтыя радкі напісаў. І ў вас варыянты. Канстанцыя Буйло, Данута Бичель, Янка Купала або Пімен Панченка. Кажется, не... Ну, знаёмыя радкі, знаёмыя. Пімен Панченка. Пімен Панченка. Нам падаецца, што гэта Пімен Панченка. Гэта правільны адказ, малайцы. Верш «Родная мова». Напісаў яго Пімен Панченка. Дзякуй, дзяўчаты. Ну а цяпер, Даша і Даша, ваша выпрабаванне. Люблю народ наш беларускі, іх хаты ў зелені садоў, залочаныя збожжам нівы, шум нашых гаяў і лясоў. Дзяўчаты, назву твора не патрабуем. Трэба проста згадаць, хто ж напісаў гэтыя радкі. Евгенія Янішчыц, Канстанцыя Буйло, Данута Бичель або Янка Купала. Наш адказ Янка Купала. 40 балаў вам не ўдалося пакласці ў сваю скарбонку, але 30 вы можаце зарабіць. Канстанцыя Буйло. Ну да, ты говори. Напэўна, гэта Канстанцыя Буйло. І гэта правільны адказ. 30 балаў вашы. Дзяўчаткі, вы малайчынкі. Сапраўды гэта Канстанцыя Буйло і верш «Люблю». Алена, Кацярына, для вас радкі. Увага! Яму па душы быў і гэты глухі куток палесся, аб якім яшчэ дома так многа цікавага наслухаўся ад аднаго старога аб'ездчыка. І гэты народ з яго асаблівай моваю і звычаямі, так непадобнымі да мовы і звычаяў тых беларусаў, з гушы якіх выйшаў Лабановіч. Гэта некрануты край старажытнасці, якая на кожным кроку кідалася яму ў вочы. Настаўнік на ростанях. Нешта такое прыгадваецца, але я не ведаю. Давай яшчэ падумаем. Не калюга, не Купала. Брыль ці колас? Ну, колас. Гэта урывак з твору Якуба Коласа. Гэта правільны адказ, дзяўчаты. Трылогія на ростанях. Якуб Колас. А кніга першая ў палескай глушы. Гэта правільны адказ з першага разу. Дзве Дашы.
у чаканні наступнага задання. Ну што ж, урывак з прозы для вас. Слухаем. Край свету чулі пра Заблоцкага. Ведаюць, што з мылам быў заняўся гэты чалавек. Ведаюць, што не заработак, а ўтрата ў яго на гэтым тавары выйшла. Усюды Заблоцкі вядомы. Усюды Заблоцкага за свайго чалавека маюць. Што край, то новую яму асядласць даюць, начай пра тое няшчасце байкі баюць. Дзяўчаткі, усё нармалёва, не хвалюйцеся. Калі у папярэднім выпрабаванні было прозвішча Лабанович, то тут такое Заблоцкі. Можа, яно вам што падкажа? Думаю, Янка Брыль, думаю. Хотя, может, Янка Купала. Нет. Дзяўчаты, вы гатовы адказаць? Да, наш отказ Янка Брыль. Дзяўчаты, цяпер мы ведаем, што гэта дакладна не Янка Брыль. Яшчэ 30 балаў, або 20, або 10 вы зможаце зарабіць. Лукаш Калюга, Янка Купала або Андрэй Макаёнак, аўтар гэтых радкоў. Янка Купала, давай тогда, может. Другая спроба, калі ласка. Янка Купала. І зноў неправільны адказ. Дзяўчаты, два партрэты засталіся Лукаша Калюгі і Андрэя Макаёнка. Паспрабуем Лукаш Калюга. Гэта правільны адказ. Сапраўды, Лукаш Калюга. Менавіта ён напісаў аповесць «Нядоля Заблоцкіх», урывак з якой вы і чулі. Віншуем вас, 20 балаў вашы. На рахунку Дашы і Дашы 300 балаў, 315 ачкоў у Алены і Кацярыны. Віншуем. А мы пераходзім да апошняга этапу. Вось і наступіў фінальны этап гульні. У ім вам спатрэбяцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Кароткая заўвага. Дыграфы «дж» і «дз» займаюць 2 клеткі. Увага, умовы. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Дзяўчаты, перад вамі крыжаванка. Вам трэба хутка рэагаваць і націскаць на кнопку. Пытанні лёгкія, кароткія. Калі ласка, увага. Сінонім да слова «таварыш» гэта, і першымі былі Кацярына і Алена. Гэта сябар. Гэта правільны адказ. Цудоўна. У нас фальстартаў няма. Націскайце, як толькі вы здагадаліся. Першы летні месяц гэта Даша і Даша, калі ласка. Гэта чэрвень. Гэта правільны адказ. Дзяўчаты, адгадайце загадку. З гаспадаром сябруе, дом вартуе. Алена і Кацярына першыя. Гэта сабака. Сапраўды так. Малайчынкі. Па-руску чудак. Па-беларуску Алена і Кацярына. Па-беларуску будзе дзівак. Гэта правільны адказ. Пухнаты, белы, зайцаў. Частину мовы назовіце. Кацярына і Алена доўга збіраліся, але ўрэшце рашыліся. Калі ласка. Наш адказ прыметнік. Вядома, гэта прыметнік. Адказвае на пытанне «які?». Наступнае пытанне. Які месяц у народзе называюць гаручым, але недаручым? І зноў Алена і Кацярына. Зноў. Калі ласка. Гаручым гэта лета будзе, ліпень. Усё правільна вырашылі, цудоўна. Наступнае пытанне. Чым засцілаюць стол? Даша і Даша. Гэта абрус. Малайчынкі, цудоўна.
Адкажыце, калі ласка, што сеяла ульяніца у вядомай беларускай народнай песні «Даша і Даша»? Лянок. Правильно пляскаеце ў далоні, цудоўна, малайчына. Адгадайце загадку. Прыйшла чорна маці, усіх паклала спаці. А вось тут Кацярына і Алена. Гэта ноч. Дакладна. Толькі 3 словы засталіся, дзяўчаты, рэагуйце хутчэй. Купалле, Вялікдзень, каляды. Гэта? Гэта свята. Святы. Гэта правільны адказ, малайчына. 2 пытанні. Увага. Па-руску тыква, па-беларуску. Даша і Даша. Гарбуз. Гэта правільны адказ. І апошняе заданне. Населены пункт у Гродзенскай вобласці. Алена і Кацярына. Калі ласка. Гэта горад Мір. Ну, гэта не горад, але гэта мір. Правільна. Дзякуй, дзяўчаты. Ну, а цяпер мы паслухаем нашага эксперта. Яму слова. Як цяжка сапраўды вызначыць пераможцу. Пераможцамі сёння вы былі усе. Але ж я казаў вам пра балы ў маёй кішэньцы. І мне сёння іх вельмі цяжка раздаваць. Таму што і адна, і другая каманда, і Даша з Дашай, і Каця з Аленай заслужылі тыя жменькі. Я толькі скажу за што. Сёння хачу падзяліць іх па 15 балаў. Даша і Даша мяне ўразілі. Ім трапілася сапраўды цяжкае вельмі пытанне, калі трэба было цытаваць класікаў. Бо Лукаша Калюгу у школе не праходзілі, тым не менш яны здолелі угадаць. А вось калі гулялі Кацярына і Лена, мне вельмі спадабалася, як яны тлумачылі сваімі словамі. Дзякую вам за такія цудоўныя адказы, вам таксама маіх 15 балаў. Віншую вас з цудоўнай гульнёй. Дзякуй. Телегульня сваімі словамі завяршаецца. Сёння першымі сталі Алена і Кацярына. Віншуем вас. 410 балаў вашых. Цудоўна гулялі абедзве Дашачкі. Даша і Даша. 355 балаў вашых. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай для вас не стане адкрыццём, што правільна гаварыць спіна, а не спіна, грамадзянін, а не грамадзянін, вусы, а не вусы, толькі так і не інакш. Гаварыце і пішыце сваімі словамі без памылак. З вами была Алена Трацэнка. Да наступнай сустрэчы. Мы вельмі аснавальна гатаваліся да гэтай гульні. Гарталі слоўнікі, чыталі кніжкі знакамітых і не вельмі знакамітых беларускіх пісьменнікаў, вершы, чыталі і нават успаміналі са школьнай праграмы. Даведаліся вельмі много розных новых фразеологізмаў. Трэба і ў жыцці старацца гаварыць сваімі словамі. А мы хочам павіншаваць нашых сябровак з перамогай. Дзякуй.